Вітаю, сябры! З вами Алкапанарама і пачынаем нашы сядзібныя сустрэчы. Першы выпуск будзе сціплым, але цікавым, таму што сёння мы з вами паспрабуем глыбінную бомбу па-беларуску. Бярем куфаль і чарку. Беларускі квас і беларуская гарэлка. Сам спрабую гэта ўпершыню. Наліваем гарэлачку. Квас. Хух! Амаль што ясен квасен, толькі лепей. Да сустрэч!